На гэтым тыдні талібы дэгуставалі каўбасы ў Слуцку, а беларускія ўлады рыхтаваліся абуваць сілавікоў у Мьянме. Разбяромся, на што Менск размяняў пасольства ў Хельсінкі. Мы развіталіся з чалавекам эпохай Александром Меленкевічем, высветлім, у якой эпосе жывём цяпер, і ці ёсць у беларусаў кадры, каб не ўмерлі, як казаў класік. А яшчэ, калі хто не заўважыў, беларускія рэкі губляюць ваду. Што ад іх застанецца наступным летам? Я, Алесь Залеўскі, вітаю ў падсумаванні падзей тыдня. Авансам просім падтрымаць гэтае відэа лайкам. А мы пачынаем з гісторыі, перад якой на гэтым тыдні мерклі і палітыка, і бітва за ўраджай, і нават сённяшняя непагадзь. 9 смерцяў, прынамсі 9 смерцяў. Людзі ішлі на аперацыі на сэрцы ў Берасці і Менску і атрымалі заражаныя бактэрыямі прэпарат. Але гэта гісторыя не толькі пра сапсаваныя лекі. Першыя пацыенты паміралі яшчэ ў пачатку года. Медыкі бачылі небяспечныя бактэрыі, але сістэма не забіла трывогу. Прэпарат працягвалі выкарыстоўваць, а пра трагедыю беларусаў даведаліся толькі праз некалькі месяцаў. З унутраных дакументаў. Зміцер Смак разбіраўся, чаму сістэма, якая хоча ўсё кантраляваць, не хоча адказваць за наступствы сваіх рашэнняў. Пацыенты ў Берасці і Менску ішлі рабіць планавыя аперацыі на сэрцы з надзеяй падоўжыць жыццё. Яны самі і іхныя родныя даверыліся лекарам і з хваляваннем чакалі, пакуль кардыёлагі зробяць сваю працу. Аперацыі прайшлі паспяхова, але бяда падкралася з іншага боку. Падчас хірургічнага ўмяшання пацыенты атрымалі смяротную ін'екцыю, якая ўжо пачала адваротны адлік. У індыйскі прэпарат кардыорэкс, прызначаны для запавольвання працы сэрца, трапілі бактэрыі, ад якіх тканкі грудзіны пачалі гніць. Беларусы паміралі адзін за адным. Індыя вырабляе кожную трэцюю таблетку ў свеце і 60% вакцынаў. Тэарэтычна сапсаваныя прэпараты маглі трапіць у любую іншую краіну. Але жах беларускай трагедыі ў тым, што ўлады ведалі пра смяротную партыю кардыорэксу. Пра гэта паведамляла Сусветная арганізацыя здароўя. Білі ў званы суседзі, Дзяржаўная служба кантролю за лекамі Літвы. Паведамлялі пра нестэрыльны кардыорэкс казахскія фармацэўты. Нават сама Індыя афіцыйна прызнала гэтую самую партыю прэпарату небяспечную, але беларусам працягвалі калоць смяротныя ін'екцыі. Другі этап – гэта праверка мясцовымі органамі нагляду на мяжы. То бок гэта роля беларускага вось гэтага дзяржфармнагляду. Ён павінен быў гэта ўсё праверыць. З дакументаў, што публікавалі былыя сілавікі з Белполу, выявілася, што беларуская сістэма хавала трагедыю не толькі ад сваіх грамадзянаў. Першыя смяротныя выпадкі адбыліся яшчэ ў пачатку года, але Берасцейская абласная бальніца не паведаміла пра выяўленыя ў крыві памерлых пацыентаў бактэрый ні ў гарадскі, ні ў абласны цэнтр гигиены и эпидемиологии. Здесь очень сильно сработала особенность Беларуси, потому что у нас криминализованы даже врачебные ошибки и даже осложнения. Соответственно, первая естественная реакция клиники – попытаться это решить своими силами, не выносить ссоры из избы, потому что даже если это просто обстоятельств, виноватым будешь ты. У выніку небяспечны прэпарат працягвалі калоць, і ад яго паміралі новыя пацыенты. Смяротны канвеер спынілі толькі пасля таго, як памерлі мінімум 9 чалавек. Галоўную прычыну іхным родным не паведамілі. У рамах крымінальнага кодексу маюць права атрымліваць інфармацыю і пацярпелыя, і родныя пацярпелых. Але ж тут мы бачым две вялікія прычыны, чаму гэтага не адбываецца. Это эканамічны і праўны стан Беларусі. Выпадак з кардыорэксам – гэта копія трагедыі, якая раней адбылася ў беларускіх радзільнях. 10 гадоў таму айчынны антыбіётык цефтрыаксон выклікаў анафілактычны шок у цяжарных беларусак. Медычныя ўлады трымалі гэта ў таямніцы і рапартавалі пра імпартазамяшчэнне замежных лекаў да 2017-га, калі ў маладзечанскай радзільні беларускі антыбіётык забіў 27-гадовую жанчыну разам з дзіцём. СМИ подали непожаданные реакции на антибиотик так, что напалохали людей. Гэта мядзвежая паслуга для нас. Думаю, что раздзіманне праблемы замова конкурентаў. Тады пад ціскам грамадскасці айчынны аналаг забаранілі, але калі скандал сціх, яго зноў пачалі калоць цяжарным. Пра новай смерці стала вядома таксама дзякуючы Белполу. Паводле злітых дакументаў, за мінулы год у Беларусі ад цефтрыаксону ціха памерлі яшчэ 3 асобы. Сярод ахвяраў 14-гадовая школьніца Ірына з Ельску, у якой пасля ўколу сэрца спынялася 8 разоў. Гэтыя выпадкі больш распіярылі. Нельга насельніцтва запалохваць. Алергічныя рэакцыі былі, ёсць і будуць на любы лекавы прэпарат.
Апошняя вядомая смерць адбылася ў дзяржынскай бальніцы. 26гадовай беларусцы перад родамі ўвялі цефтрыаксон. І яна, і ненароджанае дзіця памерлі, а чыноўнікі зноў замаўчалі трагедыю і правялі непублічныя правяранні. Схавалі яны і сапраўдную колькасць памерлых ад ковіду. Паводле дакументаў Белполу, падчас пандэміі ў Беларусі памерла на 90 000 чалавек больш, чым сярэдні паказнік смяротнасці ў нашай краіне. Ничего страшного, если люди в помещении без маски. Беларускія чыноўнікі грэбуюць бяспекай уласнага народа не толькі ў медычнай сферы. Перад атакай на аўтобус з беларускімі дзецьмі ў Расіі незалежныя медыя папярэджвалі грамадства пра небяспеку, але ўлады заплюшчвалі вочы, пакуль не здарылася трагедыя. Нават цяпер чыноўнікі хочуць усё кантраляваць, але пазбягаюць адказнасці, як вынікае з новых пастановаў уладаў. Гэтак цяпер кожны выезд дзяцей за мяжу, у тым ліку ў Расію, трэба ўзгадняць на самым высокім узроўні. Але калі з дзецьмі нешта здарыцца, віна загадзя запісаная за арганізатарамі. То бок, як і ў медычнай сферы, адказнасць не на тых, хто прымаў рашэнне. Недавер грамадства прывядзе да новых ахвяраў, перасцерагаюць медыкі. Сколько теперь пациентов побоятся идти на плановую операцию, которым жизненно необходима, и через полгода столкнуться просто с ситуацией, когда их жизнь оборвется в связи с тем, что не была сделана плановая операция. Просто потому, что они будут бояться идти на плановую операцию. Потому что, мы ж не знаем, а вдруг опять партия бракованная, как мы это теперь проверим? Формула безадказнасці ўладаў пагражае нават суседнім краінам. На гэтым тыдні выданне «Флагшток» апублікавала вынікі расследавання, заснаваныя на касмічных здымках. Высветлілася, што пакуль чыноўнікі імітуюць выбар пляцовак для будаўніцтва ядравага могільніку для адкіду атамнай станцыі, яго будаўніцтва, верагодна, таемна пачалося ў Мсціслаўскім раёне Магілёўскай вобласці. Менавіта ў гэтым месцы грунт нестабільны, што, на думку навукоўцаў, можа скончыцца катастрофай. Як і ў выпадку са смяротнымі ін'екцыямі, юрысты раяць грамадзянам дзеяць, нават у сённяшняй карнай сістэме. Подаваць у міліцыю, прокуратуру, раставаць доказы, патрабаваць правядзення следчых дзеянняў. Часам, калі гэта справа атрымае розгалас, то гэта дасягае вынікаў. Аднак пакуль на захадзе чыноўнікі выхоўваюць сваю адказнасць пад ціскам калектыўных судовых позваў на мільёны долараў, улады Беларусі працягваюць хаваць ад беларусаў інфармацыю, ад якой залежыць іхнае жыццё. У ноч на суботу маніторынгавыя каналы зафіксавалі надзвычай небяспечныя расійскія беспілотнікі «Бандероль», што ўварваліся ў паветраную прастору Беларусі. У Баранавічах па трывозе падымалі знішчальнікі для перахопу. Ёсць інфармацыя нават пра падзенне асобных аб'ектаў. Афіцыйныя ж улады і дзяржаўныя СМІ зноў ані слова не паведамілі пра надзвычайнае здарэнне. Зміцер Смак, Белсат. Вяртаемся ў студыю «Белсат». Гэта жывы эфір, дзе мы падсумоўваем самыя важныя і цікавыя падзеі тыдня. Вітаю таксама ўсіх удзельнікаў чата нашай жывой трансляцыі. Харлі Дэвідсон піша, датычна вось першага і нашай тэмы: купілі ў індусаў лекі, зэканомілі на леках. Галоўнае ж уваліць беларусу штраф за непакошаную траву. Тут цяжка не пагадзіцца, но але вось чаму сённяшняя сістэма у Беларусі, якая хоча ўсё кантраляваць, не хоча адказваць за наступствы сваіх рашэнняў, бо няма каму спытаць пра гэтую адказнасць. Гэта маё, прынамсі, меркаванне. Грамадзянаў абклалі рэпрэсіўнымі законамі, а інстытуты кшталту сміці і парламента замянілі на прапаганду і так званую палатку. Адпаведна. А як вы думаеце, пішыце ў нашых каментарах. Мы абавязкова самае цікавае будзем меркаванне агучваць, у тым ліку і падчас размоваў у гэтай студыі са спікерамі. А пакуль да ўнутранай палітыкі, інакш, унутры краіны улады пазбавіліся ці прымусілі маўчаць тых, перад кім трэба адказваць, а звонку ўсё часцей выбіраюць тых, хто пра гэтую адказнасць і не пытаецца. Прынамсі, геаграфічна гэты выбар на тыдні выглядаў вельмі красамоўна. Пасля летняга зацішша, напэўна, звязанага з удзелам першых асобаў бітвы за ўраджая, пасля адпачынка міністра Рыжанкова ў Паўночнай Карэі, афіцыйны Менск на гэтым тыдні праявіў ажно 3 прыкметныя знешнепалітычныя актыўнасці. Адну з іх, праўда, потым паспрабаваў схаваць ад публікі. На тыдні Менск наведаў кіраўнік Мьянмы Мін Аун Хлайн. Мы лічым вас найбліжэйшымі партнёрамі і аднадумцамі. З гэтым, можа, і праўдзівым, але ад таго не менш сумным прызнаннем высокага госця сустрэў на беларускай зямлі прэм'ер Александр Турчин. Мін Аун Хлайн такі ж, як Лукашенка, аўтарытарны і заляваны кіраўнік, які ўтрымлівае ўладу дзякуючы штыкам. І, увага, расійскім самалётам.
Пакуль кіраўнік хунты быў у Менску, яго армія нанесла авіаудар па будыйскім манастыры. Паводле Associated France Press загінулі 14 мірных жыхароў, у тым ліку 3 жанчыны. А ў Беларусі тым часам найбліжэйшага партнёра і аднадумцу каталі па прадпрыемствах, ладзілі ўрачыстыя сустрэчы ў Палацы Незалежнасці і ва ўрадзе. Прывезлі палкоўніка і на будоўлю паказалі будучую амбасаду М'янмы ў Менску. І вось тут самае цікавае. Прадстаўніцтва гэтай краіны ў нас павінна адкрыцца да 1 лістапада, а 1 верасня, як стала вядома на гэтым жа тыдні, Беларусь закрывае сваё пасольства ў Фінляндыі. Вядома, ніхто ў саўміне не кажа, што Хельсінкі размянялі на Нейпіда. Нейпіда – это сталіца М'янмы, калі хто не ведаў. Мы ж толькі фактычны стан падлічым гэтай транзакцыі. Да Вялікай вайны таваразварот Беларусі з Фінляндыі складаў каля 150 мільёнаў долараў. Не шмат, а колькі з М'янмай за апошні год у 10 разоў меншы. Дык што тады Менск спадзяецца атрымаць наўзамен? З відавочнага бачым намер Турчына рэалізаваць з М'янмай трансфер матэрыялаў і тэхналогій. Паводле задумы, збанкрутаваны Белвест і канцэрн Беллекпрам маюць апрануць і абуць, у тым ліку сілавікоў палкоўніка Хлайна. Колькі мусіць каштаваць пара берцаў, каб акупіць новую беларускую амбасаду, пакінем падлікі, напрыклад, Кныровічу для ягонай атмасферы. Але М'янмай новая геаграфія беларускага аднадумства і партнёрства не заканчваецца. На гэтым жа тыдні ў Беларусь з Афганістану прыехала дэлегацыя ўраду талібаў, 13 чалавек. Вось толькі ў адрозненне ад кіраўніка М'янмы гэтых партнёраў прапаганда асабліва не паказвала. Толькі дзякуючы сумленным працаўнікам дзяржаўнай газеты «Слуцкі край» мы даведаліся пра дэталі таямнічага візіту. Напрыклад, як на сыраробным камбінаце прадстаўнікам Талібану паказалі вытворчасць і зладзілі дэгустацыю беларускіх сыроў, малочных прадуктаў, цукру і каўбас. Што праўда, у каментарах да публікацыі беларусы не хавалі свайго стаўлення да новай знешняй палітыкі Менску. У выніку артыкулы і пасты ў соцсетках Слуцкага краю пра гасцей з Кабула зніклі, нібыта талібы ў Слуцку і не бывалі. Ці паверыць пасля хто у гэта? Ну, у нас гэта засталося ў памяці дакладна. І вось цяпер давайте складзем карту цалкам. Амбасаду ў Фінляндыі закрываем, у М'янме адкрываем. Талібаў вязём на беларускія прадпрыемствы. Гэта 3 выпадковыя пункты на карце, ці Менск сапраўды робіць стратэгічны выбар. Еўропу пакінуць на потым, а сёння будаваць адносіны з тымі, хто гатовы мець з ім справу. Пра гэта спытаем эксперта Фінскага інстытуту міжнародных адносінаў Рыгора Ніжнікава. Вечар добры вам, спадару, Рыгор. Вітаю. Ну, пачнем, уласна, ад гэтага размену, ці можна так казаць. Канешне, ніхто фармальна не кажа, што Хельсінкі на Нейпіда размянялі, але палітычна гэта ўжо так выглядае як стратэгічны разварот ад Еўропы, ці ўсё ж як вымушаная тактыка ізаляванай краіны, якой ёсць Беларусь, якая шукае партнёраў там, дзе яны засталіся. Як вось вы ўспрынялі гэтыя дзве падзеі? Ну, я гэта ніяк не ўспрыняў. У Мінска няма ніякай стратэгіі. Вось яны сёння робім так, заўтра вось так, і спадзяемся на лепшае. Таму тое, што адносіны з Еўропай ніяк не адрамантаваць, і што пакуль вайна не скончыцца, пака Лукашенко пры ўладзе будзе нічога з гэтым не зрабіць. Я думаю, рэжым дагэтуль цалкам не разумее, але ж сітуацыя, як кажуць, відавочна. Хельсінкі, Фінляндыя не хоча маць ніякіх стасункаў з Мінскам і не будзе замімаць, пакуль Мінск з'яўляецца краінай-агрэсарам. То бок гэта праз пазіцыю Хельсінкаў была зачынена амбасада? Не, я думаю, что зачинено, конечно, по рашению Минска, но, разумеете, Минск вось так вось уже колькі год б'ецца лбом об одне і ті ж звери, і уже зараз просто, ну, я думаю, такі больш бюрократичны працэс, што вось хопіць там у гэтых Хельсінках, як кажуць, адмаражвацца. Але ж відавочны той факт, што для Беларусі, для Лукашэнкі дзверы Еўропы зачынены. І што ён будзе рабіць гэтым? То есть, што б ён не рабіў, там
як кажуць, не пагражаў, не там неяк з абдымашкамі сваімі хадзіў лес. Еўропа ігнаруе, яна з Лукашэнкай справу мець не будзе. Спадар Рыгор, гэта важны, я лічу, тэзіс, што дзверы зачыненыя, а мы да яго абавязкова вернемся, як іх назад адчыніць, але вот не магу не запытацца у вас пра талібаў, чаму ўлады нібыта саромеюцца публічна паказваць вось свае адносіны з імі. Менск сам разумее рэпутацыйную цану такіх новых партнёраў. І на агул, як вы ацэньваеце перспектыву развіцця дачыненняў з гэтым суб'ектам палітыкі? Ну, вось няма ніякіх стасункаў. Вось хай яны у талібаў, хай Лукашэнкі талібы раскажуць, хто такі Хамід Карзай, і як Лукашэнкі не стаць Хамідам Карзаем для Масквы, маскоўскім Карзаем. Разумееце, чалавекам, які проста сидзіць у Кабуле і крадзе грошы. Ніякай будучыні няма, якімі тут, разумееце, слуцкімі сырамі ці афганскім макам, тут уже ніякіх, это просто ўжо патехі. Я не ведаю, як гэта называць. Я думаю, што хутчэй за ўсё, разумееце, гэта пытанне таго, што Мінску трэба паказваць, што яны, у них нейкая є вонкавая палітыка. Не толькі ж ездзіць, сустрачацца з губернатарамі расійскімі. І то ўжо талібы ці М'янма, хто б даехаў, я думаю, талібам просто было нядрэнна пракаціцца, чаму не. Ну, вы добрую ідэю, напэўна, падкінулі. Ну, каб эфектыўнае дачыненне сапраўды былі, можа, афганскі мак ці што там з Афганістану яшчэ экспартуюць у іншыя краіны. Я бы хацеў вярнуцца да вашага тэзісу пра зачыненыя дзверы, бо сімвалічна для мяне выглядае гэтае закрыццё амбасады ў Хельсінках, бо там акурат у 70-х годах адбылася гэты працэс, стартаваў Хельсінскі заключны акт, быў падпісаны ў 75-м. Ну, фактычна, это так паміж СССР і Захадам трошкі такая была разрадка прыцірання, набліжэння пасля этой халоднай вайны адбылося. Ну, а тут мы самі, Беларусь, з гэтага Хельсінка выходзіць. Ну і сапраўды сімвалічна выглядае, што дзверы гэтыя зачыненыя не тое, што моцна, а надоўга. І калі мы бачым, што Украіна, якая ў вайне, і Беларусь, якая ў рэпрэсіях і пад расійскім уплывам, то Еўропа датычна Украіны вельмі актыўна дзейнічае, і дапамагае Украіне і украінцам абараніцца ад Расіі. Ці мы штосьці бачым, што Еўропа гатовая также дзейнічаць і датычна Беларусі і беларусаў, каб гэтыя дзверы пры нагодзе маглі зноўку распахнуцца паміж Беларусю і Еўразвязам? Я думаю, тут пытанне таго, што, разумееце, па-першае, у Еўропы є добрыя... Мы павінны разумець, што еўрапейская палітыка новая є зусім рэгіянальная. То бок вы правільна кажаце про Украіну, бо пытанне Беларусі і Украіны, яны звязаны для Еўропы. То бок яны зараз борюцца за новы рэгіянальны парадак на сваіх межах. Таму я думаю, што Еўропа зараз разумее таксама, што не цалкам разумее, але мы павінны Еўропе казаць, што будучыня бяспекі Еўропы таксама залежыць ад будучыні Беларусі. І з гэтым трэба працаваць. Але галоўнае пытанне і галоўны чыннік зараз у тым, што, разумееце, украінцы, яны борюцца за то, каб Еўропа рабіла для них тыя рэчы, што Еўропа робіць. То бок яны ім кажуць, што рабіць, у них є стратэгіі, яны, я маю украінцы, яны кажуць Еўропе, што без нас ваша бяспекі, вы не будете ў бяспецы. На жаль, я думаю, няма ніякай сілы зараз для дзеля беларусаў, якія б казалі, не проста казалі б, што Беларусь важліва для Еўропы, а мелі бы стратэгію і палітыку, якая бы, як кажуць, хадзіла бы па еўрапейскіх сталіцах, і якая бы даказвала, што Еўропа зараз павінна рабіць А, Б, С, Д дзеля таго, каб бяспека Еўропы не была пад пагрозай, калі вайна скончыцца, каб Беларусь не стала чорнай дзіркай. На жаль, вось гэтага не робіцца. І Еўропа думае, што яна робіць дастаткова.
Ну, гэта акурат каменьчык у бок дэмакратычных сілаў, бадай, што вы цяпер кінулі спадару рыгор і грамадзянскай супольнасці, которая за мяжой, которые рукі развязаныя рабіць тое, што хоча і казаць тое, што лічыць патрэбным, правільна лабіяваць інтарэсы беларусаў у Еўропе. Да гэтага мы вернемся. Я бы хацеў бы вось перапытаць пра гэты новы рэгіянальны парадак, які нібыта за які змагаецца цяпер Еўропа. Раскажыце нам, што гэта за новы рэгіянальны парадак і якое месца ў ім Беларусі? Ну, разумееце, пытанне Беларусі там як кажуць, пад пытаннем яго месца, бо мы добра разумеем, што вось у Лукашэнкі месца няма у гэтым новым парадку. А галоўная ідэя ў тым, што раней, разумееце, да вайны, до расійскай агрэсіі у Еўропы было даволі такое стаўленне, што гэта ўсё ж такі не частка Еўропы, і што гэта прастора паміж Еўропай і Расіяй, якая павінна быць, як кажуць, паміж Еўропай і Расіяй. Зараз еўрапейцы зразумелі, што калі Украіна, Малдова не стане часткай Еўропы, гэта заўжды будзе, як кажуць, небяспекай і пастаяннай крызы на сваёй мяжы, бо рускія будуць заўжды гэта выкарыстоўваць. І вось таму зараз еўрапейцы разумеюць, што трэба рабіць усё, каб гэтыя краіны былі незалежнай і часткай Еўропы. І вось гэта новая стратэгія. Адпаведна, калі Лукашенко разам з Масквой борацца супраць гэтага, то Еўропа робіць усё, каб, як кажуць, адпаведна, разумеем тогда і адносіны да Лукашэнкі, таму ўсе размовы, што еўрапейцы могуць павярнуцца да яго і пачаць нешта абмяркоўваць, гэта проста, як кажуць, размова ні аб чым, бо гэта ідзе насуперак усяго таго, што Еўропа робіць з 22 года. Пра ЗША давайте узгадаем, ёсць нагода, а вот каб не вот дзякуючы спадару Колу, прадстаўніку Дональда Трампа па Беларусі, мы час ад часу маем гэтыя нагоды, каб узгадваць, але гэтая нагода ёсць это толькі ці то ягоныя твіты, так званым в Іксе, ці то урыўкі з ягоных інтэрв'ю, дзе ён за кожным разам абяцае вялікі абмен палітвязняў, вялікі выпуск палітвязняў, то бок нейкую вялікую здзелку, што вось-вось яна будзе рэалізавана. Гэтым разам ён у інтэрв'ю Нью-Йорк Таймс гэта зрабіў, заанансаваў. Нам вы якія нагу бачыце перспектывы, ўжо ўсе ўлічваючы гэтыя фактары, тое, што Еўропа пакуль датычна Беларусі асобна нейкай палітыкі не вядзе, вы як бачыце перспектыву вось гэтага амерыканскага трэка на цяпер, і ці сапраўды гэта можа быць нешта большае, чым проста не проста для сваякоў вызвалення, так, для многіх беларусаў это доўгачаканая падзея, і для мяне таксама, але ці гэта будзе толькі вызваленне палітвязняў, ці нешта большае, напрыклад, змены ўнутранай палітыкі? Ну, па-першае, еўрапейцы маюць вельмі, як кажуць, яскравую палітыку зараз. Гэта палітыка санкцый і даўлення на Лукашэнку. І яна працуе, дарэчы. Ну, да гэтага вернемся. А вось што датычна Кола, разумееце, я лічу, што акно магчымасцяў, на якое спадзяваўся Лукашенко, ўжо, ў прынцыпе, зачыняецца. Я лічу, што ў амерыканцаў ўжо няма ні часу, ні ідэяў, ні інтарэсу, і іх, як кажуць, рукі павязаны настолькі іншымі рэчамі. То бок, мы кажам пра Іран, у них Украіну, там, вядома, зараз Кім Чен Ын там пачынае нешта варушыцца. Да Беларусі цікавасці няма, і галоўнае, што, разумееце, да Беларусі яны рабілі тое, што рабілі еўрапейцы да 20-го года. І яны наступілі на тыя ж граблі, на якія еўрапейцы ўжо ніколі не наступяць. Яны палічылі, што усе гэтыя кветкавыя размовы Лукашэнкі нешта пад сабой маюць, нейкі падмурак. Яны нічога спільнага з тым, што цікавіць амерыканцаў, у прынцыпе, не маюць. Яны не маюць ніякіх зараз... Яны маюць добрае разуменне, што Лукашенко не зменіцца. Таму ніякай вялікай здзелкі не будзе. І, разумееце, вось зараз пройдуць выбары, і Трамп зусім забудзе пра Мінск, бо там яму лічбы, разумееце, усіх яго сваякоў там будуць вазіць па допытах у Кангрэс, то бок мы яшчэ не ведаем, як выбары скончацца, але той факт, што калі скончыцца не паразка рэспубліканца, то Трампу зусім будзе не да Беларусі. Таму і галоўна, все ж таки, галоўны актор гэта Еўропа. Амерыканцы, яны тут другасную адыгрываюць ролю, і Лукашенко таксама гэта зразумеў, бо калі ён лічыў, што амерыканцы
Выбачайте, что перебиваю. Застаецца мало часу. Вот хотел бы падсумаваць менавіта гэта з Еўропай. Вы перад гэтым сказалі, што Еўропы няма вось гэтай асобнай такой палітыкі канкрэтна датычна Беларусі, як датычна Украіны, таму што тыя ж самыя дэмакратычныя сілы не кажуць по пунктам, што трэба рабіць, хаця самі пасля сказалі, што ціск, стратэгія ціску, якую аказвае цяпер рэалізуе Еўропа датычна Менску, ён працуе, а дэмакратычныя сілы акурат да гэтага і заклікаюць і кажуць, так, трэба працягваць ціснуць, і Ціхановская, Латушка і іншыя. Дык што маюць, які тады рэцэпт, якія дзеянні мае Еўропа прадпрымаць датычна Беларусі? Тут вы слушна падкрэслілі, тут два розных пытання. Палітыка сёння гэта палітыка ціска на Лукашэнку, яна працуе, але калі мы кажам пра палітыку датычна будучыні Беларусі, яе няма. То бок і вось тут вялікае пытанне, з якім трэба працаваць, бо палітыка Беларусі не павінна быць палітыкай пра Лукашэнку ці пра беларускія дэмсілы, гэта іншая тэма, яна асобная і важлівая, але тым не менш яшчэ важлівая рэч стратэгіі, як Беларусь зрабіць еўрапейскай. І вось тут мы маем, як кажуць, чорную дзірку, з якой ні дэмсілы, ні Еўропа сёння не працуюць. І гэта, я думаю, галоўная праблема. Будучыня Беларусі будзе вырашацца беларусамі, і, на жаль, з беларусамі Еўропа сёння не працуе. Ох, спадар Рыгор, вот вы сказалі пра чорную дзірку, што ў нас ніхто не працуе з Беларусю як з будучыню еўрапейскай краіны. Акурат чорная дзірка ў нашых сэрцах, бадай, што засталася пасля ўчорашняга развітання з Александром Міленкевічам, які акурат перасвяціў всю сваю палітычную і грамадскую дзейнасць менавіта такой доўгай стратэгіі, каб паступова Беларусь становілася еўрапейскай. Так, падкрэслена, значыць, што сапраўды гэта цяжкая страта для нас. Дзякуй вялікі за размову. Рыгор Ніжнікаў, Фінскі інстытут міжнародных стасункаў, быў з намі на відэасувязі. Ужо спадар Рыгор развітаўся. Да наступных эфіраў. Вось. А мы, раз ужо анансавалі фактычна гэтую тэму, гэтай размовы са спадаром Рыгорам, што на гэтым тыдні беларусы развіталіся з Александром Міленкевічам, навукоўцам, лідарам дэмакратычных сілаў на прэзідэнцкіх выбарах 2006 года і адным з палітыкаў, які на працягу дзесяцігоддзяў паказваў беларусам і свету, што наша краіна вартая еўрапейскай будучыні. Апошнія гады ён займаўся ўжо не столькі палітыкай, колькі людзьмі, якія некалі гэтую будучыню павінны будаваць. Што засталося пасля Міленкевіча і ці ёсць сёння ў беларусаў, дзе рыхтаваць кадры для новай краіны. Аліна Скрабунова. Беларусы развіталіся з адным з самых яркіх прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі Александрам Міленкевічам. Апошнія 20 гадоў свайго жыцця ён прысвяціў адукацыі беларусаў за мяжою, каб яны пасля вярталіся ў краіну будаваць еўрапейскую Беларусь. Яшчэ ў 2006 годзе Міленкевіч ініцыяваў стварэнне стыпендыяльнай праграмы імя Кастуся Каліноўскага ў Польшчы. Гэта быў вымушаны крок, бо пасля прэзідэнцкіх выбараў 2006 года, на якіх Міленкевіч быў адзіным кандыдатам ад апазіцыі, сотні студэнтаў трапілі пад рэпрэсіі і былі адлічаныя з беларускіх ВНУ за ўдзел у акцыях пратэсту. На сёння гэта магчымасць атрымаць еўрапейскі дыплом, атрымаць высокую кваліфікацыю і стаць добрым спецыялістам для будучай Беларусі. За час яе існавання ў межах праграмы адвучыліся больш за 2700 беларускіх студэнтаў і даследнікаў. У тым ліку 1700 пасля 2020 года. З вядомых выпускнікоў праграмы Каліноўскага галоўны дарадца Святланы Ціхановскай Франак Вячорка, кандыдат на прэзідэнта Беларусі на выбарах 2010 года юрыст Алесь Міхалевіч, віцэ-спікер Каардынацыйнай рады Анатоль Міхнавец, бізнесоўцы Іван Шыла і Яўген Скрабутан. У 2017 годзе Міленкевіч пайшоў яшчэ далей і стварыў онлайн-платформу паслядыпломнай адукацыі пад назваю «Вольны беларускі універсітэт». Яго галоўная мэта – рыхтаваць кадры і рэфарматараў для дэмакратычнай Беларусі. Мы ў асноўным працуем паслядыпломным навучаннем давучавым, сучаснымі ведамі людзей ідзем, каб людзі маглі праз пэўны час, калі ў Беларусі будзе вольнасць і дэмакратыя, рабіць трансфармацыю краіны.
ВБУ прапаноўвае бясплатныя курсы па эканоміцы, паліталогіі, кіраванню і найноўшай гісторыі, якія вядуць больш за 70 выкладчыкаў, у тым ліку віцэ-прэзідэнт Асацыяцыі беларускага бізнесу за мяжой Алеся Ляхновіч і прафесарка з ЗША Паліна Прысмакова. Выпускнікі атрымліваюць сертыфікаты і акадэмічныя крэдыты ад еўрапейскіх партнёраў. Ва універсітэта ўжо больш за 900 выпускнікоў і каля 1300 удзельнікаў онлайн-курсаў. Іхныя імёны не называюцца дзеля бяспекі. Нягледзячы на адыход Міленкевіча, установа мае працягнуць працу. Тое, што ўжо зробленае, мусіць быць працягнутым і як у сферы адукацыі, так і шырэй, каб Беларусь была прадстаўленая сваім іншым лепшым абліччам. Акрамя вольнага універсітэту, кадры для Новай Беларусі маглі прыхтавацца і ў іншых ВНУ. Напрыклад, у Еўрапейскім гуманітарным універсітэце. Ён паўстаў на каштоўнасцях гуманізму, свабоды думкі і заходніх стандартаў навучання яшчэ ў 1992 годзе ў Менску. Але ўжо ў 2004 годзе, пасля спробы ўладаў Беларусі падпарадкаваць яго сабе, універсітэт згубіў ліцэнзію. У 2006 годзе ІГУ нанова адкрыўся ў Вільні. Цяпер установа мае на мэце адукацыю не толькі беларусаў, але і студэнтаў з іншых усходнееўрапейскіх краінаў. Мы прыходзім з любымі прапановамі па адукацыі да еўрапейцаў, вони кажуць, у вас ёсць ЕГУ, там 3 мільёны в год, калі ласка, вот вам ваша адукацыя. ЕГУ не беларускі універсітэт. Давайте забудемся пра ЕГУ. Кіраўніцтва ІГУ сцвярджае, што беларусы складаюць 70-75% ад усіх студэнтаў. Апошні навучальны год быў выключным. Яго распачалі 1600 студэнтаў, але скончылі толькі каля 1000. Сілавікі Лукашэнкі прызналі ВНУ экстрэмісцкай арганізацыяй, што выклікала адток студэнтаў. Але крытыкуюць ІГУ і сярод дэмакратаў. Былы выкладчык гэтага ВНУ Павел Терашковіч зазначае, што калі ў Радзе вольнага беларускага універсітэту 2 беларускія нобелеўскія лаўрэаты, то ў Радзе ІГУ цяпер няма ўвогуле ніводнага беларуса. Сёння яны прэзентуюць сябе як еўрапейскі рэгіянальны універсітэт для замежных студэнтаў. Вось апошняе, што я бачыў, гэта аб'ява для абітурыентаў з Украіны. Там нідзе няма гаворкі пра тое, што гэта беларускі універсітэт увогуле. Ідэнтычнасць, яна нейкая такая несфармаваная, недакладная. У перспектыве у беларусаў можа з'явіцца яшчэ адна альтэрнатыўная пляцоўка. Ініцыятыва для стварэння беларускага даследчага універсітэту імя Астафея Валовіча ўжо прайшла рэгістрацыю ў польскім урадзе. У яе яшчэ доўгі бюрократычны шлях, але вынікі могуць быць таго вартымі. Гісторыя ведае паспяховыя прыклады нацыянальных установаў у выгнанні. Гэта украінскі вольны універсітэт у Мюнхене, ізраільскі тэхніён і украінскі навуковы інстытут пры Гарвардзе. Конечно, мы ведаем, што вялікая колькасць беларусаў сёння навучаюцца за мяжою і на Захадзе, у Европе, Злучаных Штатах Амерыкі, але тут пытанне, ці шмат з іх вернецца у Беларусь. Вот калі б была бы беларуская установа, якая бы умацоўвала, фармавала нацыянальную ідэнтычнасць, я думаю, такія б людзі, яны б вярнуліся ў Беларусь у першую чаргу. Некалі вернецца ў родныя Бершты і сам Александр Міленкевіч. У гэтым пераканана ягоная жонка Іна Кулей. Пакуль жа яго пахавалі ў Варшаве, у атачэнні сотняў паплечнікаў, сяброў і вучняў. Месцам спачынку сталіся павонскія могілкі, дзе пахаваныя выбітныя дзеячы Польшчы і рэгіёну. Аліна Скрабунова, Белсат. Вяртаемся ў жывы эфір, студыя Белсат, абмяркоўваем самыя важныя і цікавыя падзеі тыдня. Ну і таксама просім вас падтрымаць гэтае відэа лайкам. Без іх нам нікуды не прабіць інфармацыйную блакаду вакол Беларусі. Калі вам бяспечна, натуральна, памятаючы пра бяспеку. У нас у гасцях Юрый Губарэвіч, каардынатар кампаніі «Кадравы рэзерв», і шматгадовы паплечнік Александра Міленкевіча і па дэмакратычным сілам, і па руху за свабоду. Перадусім, вітаем вас, падар Юрай. Добрый вечер.
пачнем, можа, не адразу ад таго, што з кадрамі ў нас, якія яны, а агулам разумення, бо сёння мы бачым, што беларуская дзяржава па шэрагу асноўных сваіх функцыяў проста не спраўляецца, базавых, так, гэта і бяспека, у нас сёння быў першая наша тэма пра гэтыя смерці, прынамсі 9 на дадзены момант мы ведаем, і дэмаграфія, у якой яме мы цяпер знаходзімся, і без святла ў канцы тунэля, ну і падтрымка сваіх грамадзян за мяжой. Я ўжо маўчу пра канстытуцыйныя свабоды, так, і гэтак далей. У які момант Беларусь страціла вось якасць гэтага дзяржаўнага кіравання і гэтая што вот раптам высыпаліся так усе гэтыя праблемы безадказнасці, скажем так, улады перад грамадзянамі. І ці гэта праблема, вось пытання сістэмы, ці людзей, якія напаўняюць гэтую сістэму? Ну, то, что держава не справляется, это насамрэч відавочна, это факт трэба прызнаць, прычым не справляецца па ўсіх накірунках, хіба што акрамя тых, якія яна лічыць для себя прыярытэтнымі. Это сілавы блок і запалохванне беларускіх грамадзян, несканчаемыя рэпрэсіі і гэтак далей. Вось тут якраз яны робяць акцэнт на тым, каб сістэма працавала добра. Рабаўніка знайшлі, ювелірныя крамы, воршы за дзень. Так. Ну, так, бо шмат інвестыцый і ў тэхніку, сучасныя тэхналогіі, ў сістэмы назірання. Конечно, можа быць, это робіцца відавочна ж з іншай мэтай, але тым не менш часам дапамагае ў разследаванні рэальных крымінальных злачынстваў. Но ось, калі казаць пра дзяржаву, дзяржава, конечно ж, это перадусім людзі. Людзі, якія працуюць в сістэме, працуюць на розных узроўнях. І калі прыярытэт аддаецца пэўным часткам сістэмы, то ресурсаў, натуральна, на ўсё не хапае. Таму у нас прасядае эканоміка, прасядае сельская гаспадарка, якая фармальна Лукашенко абвяшчалася прыярытэтам, але відавочных поспехаў там няма. Няма поспехаў, таму што сама праблема закладзена ў функцыянаванні гэтай сістэмы. Там не патрэбныя людзі з ініцыятывай, там патрэбныя тыя, хто будуць выконваць загады, зачастую проста не разумеючы, дзеля чаго гэтыя загады аддаюцца, альбо не ўспрымаючы іх, разумеючы, што гэта бязглузда, ну і, натуральна, без усялякага энтузіазму, робячы сваю справу. Таму і маем тыя праблемы, якія маем. Вы сказалі пра эканоміку, сельскую гаспадарку. Я тут нават больш тое, што бліжэй да людзей, як мы бачым вось эту гісторыю з прэпаратам індыйскім, который у берасці ўжо было выяўлена праблемнасць этого прэпарата. Перад гэтым ужо з розных краінаў і з САС таксама былі звесткі пра праблемнасць гэтай партыі прэпаратаў. Аднак аперацыі працягваліся адбывацца ў Менску, толькі калі ўжо выяўлена было ў РНПЦ. Так, гэтую гісторыю паднялі. Мы не ведаем нават таму дагэтуль колькі ахвяраў. Вось што тут, які быў збой, што не так? Сістэма ці кадры? Страх взять на себе адказнасць. І зноў-такі, это все взаимозвязана. Сістэма выхавала такое пакаленне кадраў, якія і баяцца праяўляць ініцыятыву, і баяцца браць на себе адказнасць. І в медычнай сферы тут не выключэнне. Можам узгадаць падзеі 2020 года, пандэмію, калі лекараў, якія гучна заяўлялі пра небяспеку альбо пра недахопы, якія вялі да падвышэння смяротнасці людзей, іх проста звальнялі альбо пераследавалі крымінальна. І эта памяць у медыкаў застаецца. Таму на нейкам узроўні, напэўна, хтосьці, ведаючы, што праблема ёсць, вырашыў, што лепш не ўмешвацца, лепш пра гэта не казаць, каб не было праблем для яго самога. Юрый, мы развіталіся з Александром Лінкевічем. Все в асноўным словы датычныя яго, все кажуць, вось это тая мерка, стандарт, арыенцір в вот таким дэмакратычным дзяржаўніцкім мысленні, так, стратэгічным мысленні, дзяржаўным. Гэта прыкмета эліты, так, і ці ёсць сёння ў Беларусі эліты, хто яны такія, што гэта за людзі, як вы іх бачыце? Такіх людзей... Засталіся ў нас эліты. Яны засталіся, але, напэўна, не ў той сістэме, якая створана Александром Лукашенко, бо гэта наскрозь выканаўцы, это людзі, якія не думаюць пра перспектыву краіны альбо грамадства, яны думаюць пра тое, каб захаваць сваё ўласнае месца, выслужыцца перад начальствам. Александр Лінкевіч не быў з такіх людзей і нават меўшы магчымасць адпрацаваць у сістэме дзяржаўнага кіравання, рэгіянальнага кіравання ў Гродна, у часы станаўлення беларускай незалежнасці, пасля зразумеўшы, што яму не па шляху з тымі людзьмі, якія ўзялі ўладу разам з Лукашенко, ён перайшоў у грамадскую сферу. І таму з'яўляецца прыкладам грамадскага дзеяча, палітыка, якіх бракуе, якіх практычна няма ў сістэме
Александра Лукашенко. А па-за сістэма, я агулам і пытаюся, вы дзе бачыце эліты, бо таму што калі паглядзім у медыях публічным жыцці, ну дык хто быў героем, выйшлі там і Віктор Бабарыка, Марыя Калеснікава, і ще тая ж самая канкурэнцыя паміж і са Светланай Ціхановскай, і крытыкі атрымліваюць і адны, і другія, і трэція, так, і няма аднаго, назовем это так, лідара, ці так нейкіх, хаця бы звода нейкай эліты, которые бы беларусы так публічна цяпер прымалі ўсіх. Вот ці ёсць у нас гэтая эліта, вы іх бачыце? Да, у беларусаў застаецца попыт на адзінага лідара, ось я так раз не падзяляю такі падыход, бо нават у нашей недавней истории в 2020 году, я думаю, что поспех был связан, ну, той поспех, я переконан, який мы досягнули, бо это был переломный год. Да, мы не закончили, мы не завершили, але это был год перелома для белорусской нации. И это дякуючи сотням, тысячам лидеров на региональном уровне, центральном уровне. Магчыма, не было адзінага штаба, адзінай каардынацыі таго, хто бы быў больш настойлівы ў тым, каб весці гэту пратэсную хвалю, але людзі на месцах паказвалі проста цуды самаарганізаванасці, і шмат гэтых лідараў пасля пацярпелі. У тым ліку, ну, тут магу згадаць Вітольда Ашурка, які взял на сябе адказнасць за пратэсты ў Лідзе, і ўлады адпомсцілі яму. І такіх людзей, на жаль, вельмі шмат, якія церпяць і да сённяшняга дня. Таму перспектыва ёсць. Не буду пералічваць прозвішча, але я перакананы, што гэтых прозвішчаў проста сотні, калі не тысячы. Это не толькі палітыка, это розныя сферы. Акадэмічная, гэта сфера культуры, гэта сфера эканомікі. У нас цудоўныя пакаленні выраслі за тыя часы, як Беларусь мае незалежнасць. Праблема ў тым, да, што мы іх вот не бачым, так? Ці бачым вот раз на 5, на 10 год, калі нейкія падзеі кшталту 20-га здараюцца, і раптам все выскокваюць нібыта не з пушчы, не з поля. Ну, добра, што з'яўляюцца. Так, глеба добрая, беларуская, так? Толькі што нам трэба апрацоўваць неяк, угнайваць это, вырошчваць. І вось справа Міленкевіча, акурат это і была, ён так любіў на доўгія гады, на перспектыву працаваць. І адна справа жыцця была то вось стварэнне гэтага універсітэта. Наколькі гэта цяпер актуальна? Ці беларускі бы умоўны нацыянальны універсітэт за мяжой вырашыў бы, ці дапамог бы вырашыць гэтае кадравае пытанне, элітаў пытанне, хто будзе пасля падымаць Беларусь вось з этой ямы, куды цяпер паступова мы дэградуем? Так, ён гэта робіць, і робяць не толькі ёсць сетка навучальных установаў, ініцыятыў у Беларусі, якія працуюць дзеля адной мэты падрыхтоўкі будучага пакалення, ну, можна сказаць, шырока нацыянальных элітаў, можна сказаць і больш вузка, адміністратараў публічных, рэктароў універсітэтаў, кіраўнікоў дзяржаўных прадпрыемстваў, устаноў, якія яшчэ на сёння ёсць. Это не толькі сфера дзяржаўнага кіравання, рэгіянальнае кіраванне, мэры гарадоў. Хоць лічбы якую назавіце, бо мы што імёнаў не прозвішчаў. Я магу адказваць толькі за кадравы рэзерв, гэта тая ініцыятыва, якую я каардыную, у нас парадка 700 чалавек, і якраз такі ідзе вось такая мэтавая падрыхтоўка, бо мы людзей адукуем, знаходзім для іх нейкія магчымасці па стажыроўкам альбо падвышэння кваліфікацыі, выключна з мэтай скіраванасці ў будучыню Беларусі. То, што ў дзень X, калі там адбудуцца гэтыя перамены, рыхтавацца да іх будзе ўжо позна. Таму это трэба рабіць сёння, і мы это робім. А сёння рабіць складана і цяжка, бо вось цяжка пабачыць этую надзею, святло, што это сапраўды будзе там неўзабаве ці некалі наступіць, і каб для гэтага гартаваць сілы. Спадругі раз, я ведаю, доўгая тэма, цікавая размова, але ўжо мусім завяршаць, на жаль. Пра Міленкевіча пару словаў. Чаму вы навучыліся ад яго, бо многіх я бачыў на пахаванні, нават самі сябе называлі студэнтам, яго выкладчыкам, хаця ён фактычна быў выкладчыкам у універсітэце градзянскім нейкі час. Што вось вы ад яго вынеслі? Напэўна, больш за 10 гадоў мы працавалі бок о бок у адным памяшканні, правялі десяткі гадзінаў, ну, напэўна, тысячы кіламетраў у адным аўтамабілі, калі падарожнічалі па Беларусі, сустракаліся з людзьмі. Натуральна, што ён не мог не аказаць уплыў на сваё бліжэйшае асяродак. Я перакананы, што яму удзячны усе, хто з ім сутыкаўся на сваім жыццёвым шляху, у тым ліку удзячны і я. Бо шмат якія ідэі Александр Міленкевіч пачаў закладаць, агучваць у той момант, калі яшчэ это было не папулярна, не было мейнстрымам. Той же самый еўрапейскі выбар. Ну, згадаем 2006 год, калі
велізарная колькасць палітычных апазіцыйных структур яшчэ там пазірала ў бок Крамля і чакала, што адтуль прыйдуць Беларусь станоўчыя перамены. Міленкевіч казаў у голас, што будучыня Беларусі ў еўрапейскім звязе. Тая ж самая ідэя падрыхтоўкі кадраў. Фактычна была народжана ім на падзеях выбораў 2006-2011 года. Она паступова трансфармавалася, але вот і праграма Каліноўскага, это ізноў-такі інвестыцыя ў будучую Беларусь. Это універсітэт, які ён ствараў пасля 2020 года. Это шмат в чым асновы гэтых ідэяў закладзены і ў праграму кадравы рэзерв, якую зараз я каардыную. Таму за все гэтыя рэчы я безумоўна ім быў удзячны. Не толькі вы, напэўна, многія нашыя таксама гледачы, і я бачу шмат каментароў з цёплымі ўспамінамі пра спадара Міленкевіча. Дзякуй вам вялікі за размову, што знайшлі час прыйсці ў нашу студыю. Юрась Губарэвіч, каардынатар кампаніі «Кадравы рэзерв», ну і шматгадовы паплечнік Александра Міленкевіча быў у нас у гасцях. А цяпер перайдзем да Беларусі, якую мы можам страціць ужо літаральна на вачах. На Прыпяці, каля Мазыра, вода адступіла настолькі, што людзі ходзяць па месцах, дзе яшчэ нядаўна была рака. Мялеюць Дняпро, Сош, Нёман, Бярэзіна. На асобных участках узровень вады ўжо перашкаджае суднаходству. Засуха – самае відавочнае тлумачэнне, але ці толькі яна вінаватая? І ці можна вярнуць ваду туды, адкуль чалавек сам калісьці дапамог ёй сысці? Аліна Скрабунова. Сколько воды ушло, это все вот эта река была. Жыхары Мазыра фіксуюць жахлівую з'яву. Рака Прыпяць знікае проста на вачах. Там, дзе раней была вада, сёння толькі сухі пясок. Самы мінімальны ўзровень вады ў Прыпяці фіксуецца цяпер ля вёскі Чэрнічы і складае 126 сантыметраў. Гэта пакуль на паўметра вышэй за рэкордны мінімум 2014 года, калі рака ў гэтым пункце апусцілася да 79 сантыметраў. Самый плохой клёв, когда маленькая вода. Это вам скажут все рыбаки города Мозыра. И старые, и молодые. Потому что рыбе негде останавливаться. Фіксаванае сёлета абмяленне рэк па ўсім Палессе, паводле чыноўнікаў, з'ява прыродная. Маўляў, прычына абмялення – працяглая засуха і дэфіцыт ападкаў. За период с марта по сегодняшний день выпало всего лишь 57% осадков от климатической нормы. Нами был зафиксирован рекорд по максимальной температуре наружного воздуха по городу Мозырь и по всей Гомельской области. Столбик термометра поднялся до 40,3 градусов. У Інстытуце прыродакарыстання НАН Беларусі адзначаюць, што апошняе дзесяцігоддзе мяняецца нават не колькасць ападкаў, а іх размеркаванне. То бок, скарачаецца час выпадзення ападкаў, але павялічваецца іх інтэнсіўнасць. Агульную тэндэнцыю пацяплення ў Беларусі назіраюць з 1989 года. Сярэдняя тэмпература з таго часу вырасла амаль на 1,5 градуса. Особенно это касается территории Белорусского Полесья, поскольку негативные последствия здесь – это более высокие температуры воздуха, увеличение повторяемости волн тепла, засухи проявляются в большей мере. На территории Беларуси и Полесья наблюдается общая тенденция снижения запасов влаги. Засуха прыводзіць да абмялення буйных рэк і на захадзе. У Нямецчыне рэзка змялеў Рэйн, а ў Вугоршчыне – Дунай. На пачатку жніўня вада ў ім апусцілася да экстрэмальных мінус 60 сантыметраў. Узровень вады не быў такім нізкім ужо 40 гадоў. Можа быць, нават даўжэй. Шчыра кажучы, Дунай ніколі не быў такім нізкім. Са з'яўленнем выспаў і падводных камянёў праблемы зазнала перадусім камерцыйнае суднаходства. Шмат дзе яно проста спынілася. Уздоўж фарватару каля гораду Эрдут некалькі дзён таму селі на мель 2 грузавыя судны і захраслі там. Кліматолагі адзначаюць, што чакалі засухі такой моцы толькі бліжэй да 2050 года, а не цяпер. Яны прагназуюць, што засухі і паводкі будуць здарацца яшчэ часцей. Аліна Скрабунова, Белсат. Вяртаемся ў студыю, жывы эфір. Я Алесь Залеўскі. Як заўсёды чакаем таксама на вашыя лайкі. Калі ласка, дапамажыце нам, калі вам бяспечна. Натуральна. Ну, а ўжо ў нашай студыі цяпер знаходзіцца Сергей Бесараб, вядомы навуковец. Вітаем вас, падруг Сергей. У сюжэце мы шмат гаварылі пра засуху, змяненне клімату, такія базавыя рэчы, але ці справядліва ўсё спісваць вось на прыроду і колькі ў сённяшнім абмяленні
рэкаў у Беларусі заслугі сапраўды прыроды, натуральных чыннікаў, а колькі чалавека? Ну, вось, скажем так, павелічэнне колькасці засухаў фіксуецца прыкладна з 90-х гадоў. Амаль у 2 разы колькасць засух павялічылася не толькі на тэрыторыі Беларусі, але і агулам над рэгіёнам гэтым. Умоўна кажучы, а меліярацыя, напрыклад, якую ў свой час рабіў Савецкі Саюз, это 60-70-е годы. Асушэнне балот. Асушэнне балот, так. Тады гэта на тых часоў халодны клімат праводзілася, ніхто доўгатэрміновых ніякіх наступстваў не пралічваў. І вось так атрымалася, што зараз у гэтай сітуацыі, якая з'явілася, якую мы назіраем на тэрыторыі Беларусі, умоўна кажучы, палова антрапагеннага ўздзеяння, то бок меліярацыя падрыхтавала, яна пазбавіла Беларусь абароны ад кліматычных змен. Разумееце? То бок тое, што рабіла меліярацыя, вось гэта выпрацоўкі торфа, меліярацыйныя каналы ірыгацыйныя, гэта проста рыхтавала, пазбаўляла беларускую зямлю абароны ад таго пацяплення клімата, ад кліматычных змен, якія мы зараз назіраем. Вось і ўсё. Але меліярацыя ж адбывалася не толькі на Палесе, але вось што я звярнуў у сюжэце канкрэтна, так, экспертка Інстытуту Акадэміі навук, яна кажа, што менавіта на Палесе найбольш заўважна зніжэнне запасаў вільгаці. Чаму Палесе, якое мы прывыклі выяўляць краем балот, крыніцаў, вады, раптам становіцца самым уразлівым? Таму што на ўзроўні ААН, можа хтосьці не ведае, але я нагадаю, што на ўзроўні ААН беларускія балоты лічыліся заўсёды пярлінай Еўропы, пярлінай, якая акумулюе водныя рэсурсы. Беларускія балоты гэта нашы піраміды Хеопса. Разумееце, і менавіта на Палесе сканцэнтравана іх большая частка. І вось фактычна гэту пярліну яе разбурылі торфавыпрацоўкай, яе разбурылі меліярацыяй. Таму вось так і атрымоўваецца, што найбольшы удар атрымалі рэкі менавіта на Палесе, бо там была сканцэнтраваная большая частка акумулятараў, вось гэтых тарфяных абшараў, якія знішчаныя ў першую чаргу менавіта там. Ну і, я так разумею, працягваюць знішчацца, таму што прадукцыя, вытворчасць торфу ў Беларусі расце, і там экспартныя вялікія віды, мы знаем, на гэтую прадукцыю. Александр Лукашенко, тут мне падказваюць у чаце трансляцыі, дзякуй спадарству, Вожык Патрыёт, што Лукашенко нават абяцаў уж развярнуць рэкі так з Украінай. Добра, але навошта гэта робяць улады і чаму тое ж самая Акадэмія навук, яна ж ведае все, што вы расказваеце, вы ж таксама там працавалі, так разумею. Чаму беларускія ўрадоўцы не чуюць акадэмікаў? Я растлумачу вам, таму што сённяшняя Акадэмія навук, сённяшнія навукоўцы гэта, як кажуць па-расейскі, временшчыкі. Яны, як і ўлада, працуюць у вельмі кароткатэрміновай перспектыве. Яны не разлічваюць на дзесяцігоддзе. Ім патрэбна зараз выбраць максімальны прыбытак. Торф, драўніна забруджаная радыенуклідамі. Патрэбна выбраць гэта зараз, сёння, бо заўтра ў іх ужо можа не быць. Разумееце? Ну, калі вы там працавалі, такое было, там, до 20-го года? Вельмі рэдка я бачыў людзей, скажем так, выключна рэдка людзей, якія маглі, так бы казаць, мысліць у доўгатэрміновай перспектыве хаця б на 5 год. Стратэгаў. Такіх людзей іх было па пальцах адной рукі. Кадры і эліта, про якую што мы размаўлялі толькі якраз перад вами. Астатнія ў іх меркаванні, умоўна кажучы, месяц, тыдзень, добра, калі не гадзіна. Таму лічаныя людзі маглі глядзець вось у такой перспектыве розныя прымянення тэхналогій, разлічваць . Калі казаць, калі эта тэндэнцыя працягнецца, спадару Сергей, і тэндэнцыя вось этой прадукцыі торфа і меліярацыі, якую ажыццяўляюць сёння беларускія ўлады, і вось гэтыя тэндэнцыі натуральныя, глобальныя, кліматычныя, ну, умоўна, это значыць, што ўжо на наступны год будзе яшчэ больш падзення, безумоўна. І падзенне вады ўзроўня ў рэках, знішчэнне там суднаходства, яго і так асабліва там не было, хіба што па Прыпяці. Гэта меншае зло, так бы казаць, таму што гэта ўдарыць у першую чаргу па водным рэсурсам, абмяленне калодзежаў. Прыйдзецца забыць пра традыцыйныя вось гэтыя культуры, якія там вырошчваюцца з дапамогай ірыгацыі. Калі не будзе вады, але раптам зіма будзе снежная. Вы так цяпер кажаце, нібыта... Разумееце, тут вот я вам што параю. Забыць слова анамалія. Зараз анамалія, гэта калі сапраўды зіма снежная і снежны покрыў трымаецца доўга.
Вось гэта анамалія, а не тое, што мы лічым там залевы нейкія ці яшчэ штосьці такое. Зараз кліматычныя арэлі гэта норма, анамалія, калі наша зіма спакойная. Вот што зараз анамалія. Ці мы можам штосьці яшчэ зрабіць, каб гэта неяк зменшыць так гэтую хаду, так гэтую дынаміку гэтых пагаршэнняў? Ці можам, ці яшчэ рэальна штосьці зрабіць? Можам, скажем так, мы вось ідэалізаваныя, мы з вамі, напрыклад, сталі бы міністрамі ў Беларусі і маглі б, конечно, зрабіць. Бо калі ў Беларусі прававы калапс і вось гэта акупацыя народа беларускага Лукашэнкам, да, зрабіць нічога немагчыма. Але калі разглядаць проста варыянты, то, па-першае, што б я зрабіў, каб быў міністрам, напрыклад, аховы навакольнага асяроддзя, татальная палудзікультура. Татальная палудзікультура, поўнасцю забалочвання. Зачыняем усе ірыгацыйныя, засыпаем усе ірыгацыйныя каналы. То бок проста іх зачыняем, ставім заглушкі, каб яны былі зачыненыя. Па-першае. Па-другое, татальнае забалочванне, поўная забарона на здабычу торфа, поўная забарона на выраўніванне вось гэтых руслаў рэк. Ну, то бок, разумееце, ёсць меандры, і зараз улады вельмі часта іх самае простае. Яны каўшом экскаватара праганяюць, выраўніваюць вось гэту, каналізуюць рэкі. Поўная забарона на каналізацыю. Гэта вось як менш такія тры асноўныя правілы, якія мы можам зараз зрабіць. Мы можам глядзець на еўрапейскі опыт. І нарэшце, вось як у Польшы ёсць вельмі прыгожая гісторыя, называецца праграма «Моя вода». Калі дзяржава дае субсідыі на тое, каб людзі самі ў сваіх маленькіх нейкіх фермерскіх гаспадарках рабілі сажалачкі, каб яны назапашвалі воду, каб яны рабілі мноства маленькіх вадаёмчыкаў, якія агулам трымалі бы ўзровень паверхневых вод. Вось гэта можна рабіць усё ў Беларусі. І можа рабіць кожны, фактычна. Можа рабіць кожны, да. Паспрабуйце зараз спытаць у людзей проста, наколькі зараз проста чалавеку ў Беларусі зрабіць сажалку. У тыя гады яшчэ да 20-го, калі я там быў, гэта было проста вар'яцкі. Легальна? Складана. Вар'яцкі складана. Так, легальна. Дзякуй вялікі за размову. Сергей Бесараб, навуковец, быў у нас у гасцях. Вельмі цікавую і практычную размову. Так, ёсць канкрэтныя рэцэпты, што можа рабіць кожны. Мы, ці чакаць дажджа? Так, ну а мы пераходзім ужо да завяршальнай нашай ноты у сённяшнім эфіры. Сёння ў Еўропе дзень памяці ахвяраў таталітарных рэжымаў адзначаецца. 23 жніўня выбралі невыпадкова. У гэты дзень у 39-м годзе мінулага стагоддзя нацысцкая Германія і Савецкі Саюз падпісалі пакт Молатава і Ріббентропа, які адкрыў шлях да падзелу цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Беларусам доўга тлумачыць не трэба, што такое таталітарызм. А вось як з яго выйсці і пасля гэты перыяд прыгадваць толькі як страшны сон могуць сабе дазволіць толькі ў краінах Еўразвязу. У Брусэлі, проста каля еўрапейскага парламенту, плануюць стварыць агульнаеўрапейскі мемарыял ахвярам нацызму, фашызму і камунізму. Самога мемарыялу яшчэ няма, але ўжо ёсць месца і праект, заснаваны на асабістых сведчаннях ахвяраў. Менавіта тут з намі на сувязі цяпер знаходзіцца Алесь Сіліч, мой калега. Алесь, што сёння знаходзіцца на месцы будучага мемарыяла і якім ён павінен стаць? Раскажы. Добрый вечер, Олесь, добрый вечер, шановні глядачі. Ну, акрамя мяне і нешматлікіх мінакоў назіраецца там ззаду некія даўнейшыя матэрыялы, но хутчэй за ўсё это звязана не з мемарыялам, а з ремонтам. Пакуль што сам мемарыял больш знаходзіцца ў галовах планаванні, чымся ў рэалізацыі. Хачу адзначыць, што галоўная ідэя гэтага мемарыялу у тым, што ён не будзе традыцыйным помнікам, ні высокую скульптуру, ні асобным манументам. Ён фактычна будзе часткаю самой плошчы, брукаванкі гэтай плошчы. З'явіцца мемарыял павінен вось тут, у самым цэнтры комплексу Еўрапарламенту. Гэта шырокая адкрытая пешаходная прастора, якая злучае плошчу Люксембург, чыгуначную станцыю Брусэль-Люксембург, вось за маёй спиной будынкі парламенту і парк бельгійскага караля Леапольда II. Афіцыйна она называецца, гэтая плошча, эспlanадаю Салідарнасці 1980. Такое месца выбрана не выпадкова. У 2011 годзе эспланаду назвалі ў гонар польскага незалежнага прафсаюзу і грамадскага руху «Салідарнасць», які паўстаў падчас забастовак 1980 года і адыграў, як вядома, ключавую ролю ў падзенні камуністычнага рэжыму ў Польшы. На цырымоніі адкрыцця тады тагачасны старшыня Еўрапарламенту паляк Ежы Бузык сказаў: «Няма Еўропы без салідарнасці». І вось тут, на гэтай брукаванцы, з'явяцца павялічаныя копіі сапраўдных лістоў ахвяраў нацызму, фашызму і камунізму, дакладней бальшавізму, я б сказаў, напісаныя ў турмах, канцлагерах, гулагу, месцах дэпартацыі і іншых падобных месцах. І аўтары звярталіся да сваіх родных і чальцоў сям'і. Шматлікія з гэтых лістоў
сталіся апошнімі словамі, на жаль, якія сем'і атрымалі ад сваіх блізкіх. Каманда праекту гэтага мемарыяла вывучае больш за 39 тысяч такіх дакументаў, лістоў. Для мемарыялу плануецца дабраць больш за 800 лістоў людзей розных нацыянальнасцяў, веравызнанняў і палітычных перакананняў. Гэтак за вялізную колькасцю ахвяраў паўстануць асобныя чалавечыя лёсы, кожная асоба са сваім імем, сваёй гісторыяй, сваімі апошнімі словамі. Міжнародны конкурс на стварэнне мемарыялу правялі яшчэ ў 2017 годзе, амаль 9 гадоў таму. У студзені 25 года Еўрапарламент ізноў афіцыйна падтрымаў праект. Першапачатковае фінансаванне забяспечыла Літва. Зараз ідзе пошук іншых крыніцаў, у тым ліку абвешчаны збор сродкаў на гэты манумент. Латышская дэпутатка Еўрапарламенту Сандра Калніете сказала, што дзякуючы гэтай задуме мільёны людзей будуць гаварыць з намі з мінулага на розных мовах. Для Беларусі, як вядома, гэта тэма таксама не страціла актуальнасці. Наша краіна перажыла і нацысцкую акупацыю, савецкія рэпрэсіі. На жаль, рэпрэсіі працягваюцца і ў сучаснай Беларусі. Таму лісты з-за крату, як тут кажуць, маюць для беларусаў не толькі гістарычнае, але і сучаснае гучанне. Мемарыял атрымаў назву «Рэха ў часе». Я аўтар брытанскі архітэктар ганконгскага паходжання Цы Вайсо. Ён тлумачыць сваю ролю так, цытую: «Я бачу сябе толькі пасланнікам з чамаданам лістоў, які рассыпае іх па плошчы». Дарэчы, ён згадзіўся даць у канцы наступнага тыдня эксклюзіўнае інтэрв'ю Белсату ў Лондоне, дзе ён жыве. Таму ўжо праз тыдзень нашы гледачы даведаюцца больш падрабязнасцяў пра гэты мемарыял, а таксама інфармацыю пра беларускую драўляную царкву, якая ўжо пабудаваная ў Лондоне па праекце гэтага ж адмыслоўца. Калегі. Так, дзякую, Алесю. Я ўжо прыгадаў, колькі ў нас гэтых лістоў бывае, колькі ў нас гэтых экспанатаў можа быць для гэтага музея. Я думаю, што не згубяцца таксама, і актуальнасць дакладна не згубіцца, але мы чакаем як і моманту паўстання музея, так і моманту, што мы можам таксама, як і многія краіны Еўропы, узгадваць гэты перыяд аўтарытарна-таталітарных сістэмаў як страшны сон. Ну і напамінам для гэтага, каб не паўтаралася ніколі больш. Вось і будуць нашыя лісты беларускіх палітвязняў, таго ж Вітольда Ашурка з калоніі, дзе ён загінуў. Хацелася больш аптымістычна, ну але давайце верыць у лепшае. На гэтым будзем завяршаць наш нядзельны эфір. Дзякуй усім, хто гэты час правёў разам з намі. Асобнае дзякуй за лайкі і каментары. Для вас працаваў Алесь Залеўскі. Зычу добрага вечара ўсім і удалага пачатку тыдня. Заўтра. Пакуль.